У Беларусі трывае бітва за ўраджай. Уборачная 2024. Беларусь. І мы пачынаем. На жоўтым пакрывале ячменя. Любимому мазісту бункер загрузіў. Беларусы, хорошая вам уборачная. Гэта эпізод з вельмі вясёлага беларускага тык-ток-каналу «Аграблог». Раім. Ён расказвае пра цяжкую і вельмі патрэбную працу ў сельскай гаспадарцы. Праблема ў тым, што праца гэтых людзей вельмі часта ў Беларусі марнуецца дзяржавай. І сёння мы раскажам, як гэта адбываецца. Беларусь пазіцыянуе сябе як краіна з моцнай сельскай гаспадаркай, а Лукашенко як аўтар поспеху. Каждый клочок здесь должен быть обработан, и к осени должен быть приведен в идеальный порядок. Але ці так гэта? 2023 год у аграсектары сам Лукашенко прызнаў практычна праваленым. Не ўдалося утрымаць узровень 22-го. Амаль кожная трэця арганізацыі ураджайнасць збожжа склала ніжэй за 20 цэнтнераў з гектара. Ну что, сеете получать 15 центнеров зерна или 20? Мы больше тратим, чем получаем. Колькасць стратных арганізацый у сельскай гаспадарцы Беларусі за 23 год павялічылася амаль удвая. І гэта нават нягледзячы на істотнае павелічэнне дзяржаўнай падтрымкі. У 23 годзе яны атрымалі амаль на 30% больш датацый, чым у 22-м, то бок 900 мільёнаў рублёў больш. Нехта скажа: «От вы ўзялі адзін кепскі год і хочаце нам тут нешта даказаць». Давайте паглядзім на з'яву Шрэй. У 94 годзе, калі Лукашенко толькі пачынаў адраджаць беларускую вёску, там жылі 3 миллиона 300 тысяч человек. Кто позаботится о крестьянах, не раз спрашивал президент. Цяпер у беларускіх вёсках жыве 1 миллион 900 тысяч человек. Гэта менш на 1 миллион 360 тысяч. За 30 гадоў улады Лукашэнкі вёска страціла 40% насельніцтва. Але пару тыдняў таму Лукашенко пераконваў беларусаў. Вы знаете, что деревня у нас спасена? У апошнія гады працаздольнае насельніцтва вёскі працягвае хутка скарачацца, а колькасць працаўнікоў калгасаў скарачаецца яшчэ хутчэй. Менавіта імкненне Лукашэнкі любым коштам захаваць калгасы прывяло да таго, што Беларусь па ўзроўні урбанізацыі перасягнула Нямецчыну, лічыць беларускі даследчык Александр Попко. Беларусь является одной из самых урбанизованных краінаў Европы, парадоксально, так? Хотя мы все лічым Беларусь вясковай нацыі, такі міф нам стараюцца у такім міфе нас пераканаць. Урбанізацыя з'яўляецца акурат вынікам галечы ў вёсцы. Пачынаючы з 80-х гадоў, розніца паміж узроўнем жыцця ў вёсцы і ў горадзе вельмі высокая. І таму людзі у пошуку жыццёвых магчымасцяў, заробкаў, выгодаў звычайных пераязджаюць з вёсак у гарады. Узровень урбанізацыі ў Беларусі 79%, ён вышэйшы за Расею, там 75%, Украіну, там 70%, Літву 69%, ці Польшчу 60%. Як я ўжо казаў, ён нават перавышае паказчык Нямецчыны, дзе 78%. Праблема дэпапуляцыі вёскі пагаршаецца тым, што амаль кожны трэці жыхар знаходзіцца ў пенсійным узросце. Колькасць асабістых падсобных гаспадарак грамадзян, якія пастаянна пражываюць у сельскай мясцовасці, з 95-го году скарацілася ў 1,5 раза, з 1 миллиона 300 тысяч до 927 тысяч. Но явно уже здесь годика 3-4 никто не живет. Вот еще дом. Здесь даже еще крыша не рубероидная. Это деревня Новое Полесье, Могилевская область. От Мінска, наверное, километров 250 до сюда. На жаль, такое сустракаецца ўсё часцей. У розныя гады ў Беларусі рэалізоўваўся шэраг праграм па ратаванні вёскі. Напрыклад, у 2005-2010 годах была праграма адраджэння вёскі, якая прадугледжвала інвестыцыі ў будаўніцтва дамоў и дорог. Ну а в самом сельском хозяйстве 4 проблемы надо решить. Крышу над головой хорошему разумному человеку. Хорошему разумному человеку, ибо он не пойдет в село. Сделать ему круглый год подъезд нормальный к дому, чтобы там магазинчик был, чтобы товары необходимые, первой необходимости купить. Трактор и комбайн. Все, тогда село будет жить. Але і гэта не спыніла адток з вёскі. Ужо на пачатку 2010 года Беларусь была лідерам сярод краін былога Савецкага Саюзу па тэмпах і ступені урбанізацыі. І прычынай, як лічыць Попко, акурат у згаданых
праграмах Лукашэнкі. Александр Лукашенко стараўся захаваць калгасы і палепшыць умовы жыцця. Вось, мы казалі пра розніцу ў камфорце жыцця ў горадзе і ў вёсцы, але пры гэтым вось беларускія ўлады стараліся палепшыць гэтыя умовы, стварыць на вёсцы нібыта больш камфорту. Адначасова яны не стараліся стварыць у вёсцы заробкаў, месцаў працы з годнымі заробкамі. Чалавеку не патрэбны, напрыклад, водаправод там, дзе ён яго не хоча, ці асфальтаваная дарога, па якой ён ездзіць, ці пафарбаваны дах у краме. Чалавек заўсёды галасуе сваім рублём і едзе туды, дзе гэты рубель можна зарабіць. Усе гэтыя рэформы былі зверху ўніз, як у савецкія часы. Яны ніколі не давалі чалавеку свабоду зарабляць і свабоду выбару. Інвеставаліся велізарныя грошы ў інфраструктуру, пры гэтым не давалі зарабляць у калгасах. Заробкі ў калгасах заставаліся нішчымнымі. І маладыя людзі выязджалі ў горад, і самі калгаснікі гадавалі, вырошчвалі сваіх дзяцей так, каб тыя атрымалі адукацыю як мага хутчэй пераязджалі ў гарады. Акурат на гэта, як лічыць палітолог, і былі скіраваныя вясковыя квоты. Ніжэйшыя балы для тых, хто паступае з вёсак у гарадскія навучальныя установы або універсітэты. Паводле Папка, гэтыя крокі па перасяленні былі спыненыя ў сярэдзіне нулявых, бо хутчэй за ўсё вёска скарацілася ўжо настолькі, што падтрымка вясковага электарату не была ўжо Лукашэнку ўвогуле патрэбная. Агульная плошча пасяўных культур у 95-м годзе складала 6 мільёнаў 100 тысяч гектараў, а ў 23-м 5 мільёнаў 700 тысяч. На амаль паўмільёна менш. Падае і колькасць супрацоўнікаў у арганізацыях сельскай гаспадаркі. У 2007 годзе ў гэтай сферы працавала 383 тысячы чалавек. У 2022 годзе 251 тысяча. На 131 тысячу менш за 15 гадоў. За гэты час з амаль 2000 да 1500 зменшылася і колькасць сельгаспрадпрыемстваў. Сельская гаспадарка пры гэтым застаецца датацыйнай сферай. Без уліку дзяржаўнай падтрымкі доля стратных арганізацыяў там 60%. Ёсць раёны, дзе ўжо збанкрутавала палова калгасаў. Чаму так адбываецца? Калгасы не сканструяваны такім чынам, каб зарабляць грошы ўвогуле і каб плаціць высокія заробкі сваім працаўнікам. Яны прадаюць прадукцыю па заніжаных нерынкавых коштах. Гэта дае магчымасць перапрацоўчым прадпрыемствам рабіць прадукт вельмі танна і затым прадаваць, напрыклад, яго за мяжу, зарабляючы патрэбную валюту. Такім чынам, дарэчы, пабудаваныя не толькі сельскагаспадарчыя ланцугі сельскагаспадарчых прадпрыемстваў Беларусі, але, напрыклад, аўтамабільная прамысловасць. Унутры краіны могуць быць адносна танныя прадукты сельскай гаспадаркі, атрымліваецца валюта, бо за мяжой прадаюцца па нашмат больш высокіх цэнах гэтая прадукцыя, але калгас з гэтага не зарабляе. Ён не можа зарабляць. І таму, каб ён функцыянаваў, яму пастаянна даюць субсідыі. Субсідыі на паліва, на ўгнаенні, крэдыты на тое, каб ён плаціў заробкі. І як я уже казаў, не ствараецца матывацыі для таго, каб зарабляць, і не ствараецца магчымасцяў, каб зарабляць. У структуры ўласнасці прадпрыемстваў у беларускай вёсцы пачынаюць адбывацца глыбокія змены, лічыць Александр Папко. Сведчыць аб гэтым большае, чым удвая павелічэнне колькасці дробных прыватных падсобных гаспадарак, якое адбылося ў самых бедных рэгіёнах краіны Віцебскай і Магілёўскай абласцях. За апошняе дзесяцігоддзе па ўсёй краіне колькасць дробных фермераў павялічылася на 74%. Фермером он стал 30 лет назад. Начинал с 20 гектаров земли, а сейчас его крестьянское хозяйство насчитывает 5000 гектаров. Такіх гісторый усё больш. Плошча зямель, якія апрацоўваюць беларускія фермеры, толькі за 5 гадоў павялічылася ўдвая. У сельскай гаспадарцы адбываюцца тыя ж працэсы, што і ў эканоміцы агулам. Савецкія дзяржаўныя дыназаўры паволі выміраюць. Ім на замену прыходзяць малыя прыватныя фірмы.
Але ці ёсць у гэтага будучыня ў тых умовах, якія пануюць у Беларусі, дамінацыі дзяржавы? Парадаксальна, нават у такой супернеспрыяльнай сітуацыі гэтыя людзі знаходзяцца. І тое, што колькасць фермераў расце нават у такіх звыш неспрыяльных умовах, гэта для мяне было фантастычным і радасным адкрыццём. Я на свае вочы бачу выміранне вёскі, у якой я нарадзіўся, і мне падавалася, што вось будзе цуд некранутай прыроды, як казаў адзін з нашых эканамістаў Михаил Залескі. Але так, цуд некранутай прыроды прыходзіць, на Віцебшчыне ўжо можна праводзіць сафары. Я тут абсалютна не жартую, едучы проста звычайнай дарогай можна ўбачыць мядзведзя ці лася, чаго ў маім дзяцінстве абсалютна не было. Але зямля патрабуе гаспадара, і гэты гаспадар прыходзіць. Цяпер сярэдні памер сярэдняй гаспадаркі Беларусі 3 асобы. Гэта нішто. Нават дзяржаўная статыстыка не звяртае ўвагу на фермераў, калі кажа пра працаўладкаванне ў аграсектары. Але гэтыя гаспадаркі, у якіх працуюць па 3 асобы, у адрозненні ад калгасаў, дзе працуе па некалькі дзесяткаў і пару соцень чалавек, яны прыбытковыя. Гэта не чорная дзірка, якая пажырае рэсурсы. Калі памруць усе калгасы адначасова, беларуская эканоміка гэтага не заўважыць, бо яны жаруць рэсурсы, а не вырабляюць іх. Яны не прыносяць прыбытку. Але калі памруць раптам гэтыя невялічкія фермеры, гэтая беларуская эканоміка адчуе. Асноўным напрамкам вытворчай дзейнасці фермерскіх гаспадарак з'яўляецца раслінаводства, на долю якога прыпадае больш за 90% ад усёй прадукцыі, што імі вырабляецца. Паводле Папка, пачынаючы з 19-го году, землі банкрутуючых калгасаў пераходзяць у рукі больш эфектыўных прыватных прадпрыемстваў альбо рынка арыентаваных дзяржпрадпрыемстваў. Частка зямель пераходзіць у рукі дробных прыватных гаспадароў. Нават цяпер у неспрыяльных умовах, калі ўсё занята дзяржавай і калі фермер плаціць нашмат больш высокія падаткі, яны умеюць зарабляць нават у гэтых умовах. Калі раптам дзяржава ўвогуле сыдзе, нічога не адбудзецца дрэннага, зямля перайдзе да прыватных фірмаў і яшчэ больш стане фермераў. І беларусы не памруць з голаду, вось 100%. Наадварот, у зямлі з'явіцца гаспадар, і вось толькі тады, толькі ў гэтай сітуацыі будзе магчымасць, будзе шанец на тое, што насельніцтва беларускай вёскі устабілізуецца і не будзе скарачацца, бо пакуль існуе цяперашняя сістэма, людзі будуць уцякаць з вёсак. Часцей за ўсё беларускія фермеры вырошчваюць бульбу, агародніну, збожжавыя, пладовыя і ягадныя расліны. Многія займаюцца вытворчасцю мяса-малочнай прадукцыі, але канкураваць з аграпрамысловымі холдынгамі фермеры не могуць, бо іх не фінансуе дзяржава. На ўсё яны зарабляюць самі.